Вось і здзейснілася! Мы ўжо не школьнікі! Ура! А куды ты, Коля, будзеш паступаць? А ты, Лёшка, кім хочаш стаць у дарослым жыцці? Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали. Куды мы хочам паступаць, гэта цяпер усё роўна. Вайна, і мы павінны абараняць радзіму. Пайшлі запісвацца на фронт добравольцамі. Гэта мы пайшлі, а вы дзяўчаты. Калі мы дзяўчаты, дык не можам абараняць радзіму? Пайшлі, кажу! Цёплыя промні веснавога сонца ўжо грэюць па-сапраўднаму. Паветра насычана водарам зямлі, травы, маладога лісця. Паўсюль адчуваецца пах жыцця. А можа, гэта проста прагнае жаданне радасці? Трывалая надзея чалавецтва на лепшае? Жыццё, калі адчуваеш яго, радуешся новаму дню, вясне. Жывеш, калі можаш адчуваць, марыць і спадзявацца. У такія моманты заўсёды цягне на волю. Хочацца проста блукаць па вуліцах, углядацца ў твары, прыслухоўвацца да спеву птушак. Цяпер цяжка ўявіць, што вось зараз, у гэты момант, нехта можа парушыць гэты закон жыцця. Ураз знішчыць спадзяванні, уварвацца і зруйнаваць усё. Але на самой справе жыццё вельмі нетрывалае. А мы усе безабаронныя перад стыхіямі. Вечным застаецца толькі гісторыя. І толькі мінулае нельга змяніць. І толькі яно дыктуе законы будучыні. Наша гісторыя пра дзяўчат мінулай вайны, рамантычных і суровых адначасова. Якімі толькі мянушкамі не калікалі гэтых салдат з няпудранымі вяснушкамі у шынялях да пят. Крочылі полем спаленым, шляхамі страшнай вайны і плакалі на развалінах, і мерзлі ў акопах яны. У лужах сцюдзёных мыліся, прычэсываліся пад дажджом, па косах сваіх журыліся, пад гулкі гарматны гром. Паходамі, зброяй занятыя, справай ваеннай пары, былі яны проста дзяўчатамі, што там не гавары. Пужаліся свісту міны чужых незычлівых вачэй. А гінулі, як мужчыны, абняўшы зямлю ямчэй. Збялеўшы, сціснуўшы зубы да храбусцення, ад роднага акопа адна ты павінна адарвацца. І бруствер праскочыць пад абстрэлам павінна. Ты павінна. Хоць не вернешся, пэўна, хоць не смей. Паўтарае камбат. Нават танкі, яны ж са сталі, у трох кроках ад акопа гараць. Ты павінна, бо нельга прыкідвацца перад сабою, што не чуеш уночы, як амаль безнадзейна сястрыца хтосьці там пад абстрэлам крычыць. Толькі што прыйшла з перадавой, мокрая, змёрзлая і злая. А ў зямлянцы няма нікога. І, вядома, печка згасае. Так стамілася, рук не падняць, не да дроў. Сагрэюся пад шынялём. Прылегла, але чи ж чую, што зноў па акопах нашых б'юць. Выбягаю з зямлянкі ў ноч, а насустрач мне ірвецца полымя. Мне насустрач тыя, каму дапамагчы я павінна сваімі рукамі. І за тое, што зноў да раніцы смерць паўсці са мною будзе побач. Мімаходзь, малайчына, сястра, крыкнуць мне таварышы ва ўзнагароду. Ды яшчэ клапатлівы камбат рукі мне працягне пасля бою. Родная мая, як жа я рад, што ты зноў засталася жывою. Вось такія яны былі, дзяўчаты мінулай вайны. Падманам уцякалі на фронт біць фашыстаў. Учарашнія школьніцы ці студэнткі, маленькія, хударлявыя кволыя паненачкі, што змянілі басаножкі на салдацкія боты ды парцянкі. Дзяўчаты, якім было не месца на вайне. Дзяўчаты, якія плакалі па абрэзаных косах, сумавалі па родным доме, па матулі, па сукенках. Нічога не ведалі, але на гэтай жудаснай вайне імкнуліся туды, на поле, страляць, бінтаваць, ваяваць, бо былі павінны. Паміралі за жыццё, яшчэ не ведаючы, што такое жыццё. Яны змагаліся за сонечныя промні на нашых тварах, за жыццё, якое абавязкова павінна працягваць гісторыю, нашу з вамі гісторыю.